Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, у мяне ёсць прапанова. Так, Кася, слухаем уважліва. Тым больш мы вельмі любім твае прапановы. Вось у свеце існуе многа розных свят. Што ні дзень на календары, то нейкае свята. Амаль што так і ёсць. А якое свята сёння? На самой справе ніякага цікавага свята я сёння не знайшла. Таму вырашыла прыдумаць сваё. І чаму, Кася, мы гэтаму не здзіўляемся? І што за свята ты прыдумала? Я аб'яўляю сённяшні дзень днём цёплых шкарпэтак. Ух ты, аднак незвычайны выбар. А чаму менавіта дзень цёплых шкарпэтак? Ну, як чаму? Гэта ж самая неабходная рэч у восеньскім гардэробе. Што ёсць, то ёсць. Менавіта падчас, калі па вуліцах пачынаюць дзьмуць сцюдзёныя вятры. Згодны. Да ўсе з дзяцінства ведаюць, што каб захаваць цяпло ў целе, трэба пачынаць з ног. А ці ведаеце вы, хто прыдумаў шкарпэткі і калі яны з'явіліся? Тут усё проста. У старажытнай Грэцыі. І гэта правільна. Іх рабілі з воўны ці нават са скуры. Гэтыя шкарпэткі нават нагадвалі чаравікі? А давайте яшчэ паглядзім, якія цікавыя факты ёсць пра шкарпэткі. Пачынаем дослед. Вось вы ведалі, што шкарпэткі неаднойчы траплялі ў кнігу рэкордаў Гіннеса? І які ж яны мелі рэкорд? О, даўжыню? Шырыню? Ці можа вагу? І гэта правільна, Кася. Самую вялікую шкарпэтку звязалі ў Латвіі. Яе даўжыня дасягала амаль што 40 метраў, а шырыня больш за 20. І навошта ім спатрэбілася такая вялікая шкарпэтка? Ну, гэта была не проста шкарпэтка, а калядная. Мабыць, жадалі назбіраць шмат падарункаў. Ой, з такімі памерамі туды б можна было памясціць цэлы фургон з цацкамі. А як вам наступны рэкорд? Аказваецца, ёсць спаборніцтвы па хуткасці нацягвання шкарпэтак на ногі. Ого! І гэты рэкорд таксама занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса? Так і ёсць. Яго ўсталявала канадская дзяўчынка. Яна надзела 22 шкарпэткі ўсяго за 30 секунд. Цікава, а колькі часу ёй спатрэбіцца, каб цалкам сабрацца ў школу? Усяго на некалькі секунд больш, чым усім дзецям. Што там засталося надзець? Сукенку, абутак, шапку, апрануць паліто, ды завязаць шалік. Трэба паглядзець, ці ёсць такія рэкорды сярод школьнікаў. Ой, я таксама знайшла рэкорд. Зараз я вас як уражу! Заінтрыгавала. Не тамі. Наша Беларусь таксама трапіла ў кнігу сусветных рэкордаў. Беларускі брэнд адзення зрабіў самае вялікае пано ў свеце. А як з пано звязаны шкарпэткі? Ого, яшчэ як! Гэта пано зроблена менавіта з іх. З шкарпэтак? Так, 2407 шкарпэтак спатрэбілася, каб зрабіць малюнак драніка са сметанкай. О, якая цікавая прыдумка! Цікава тое, што зрабілі гэта пано усе жадаючыя. Як жа гэта атрымалася? Пано было зроблена па прынцыпе малюнкаў па нумарах. Кожнаму колеру адпавядала свая лічба. Заставалася толькі уладкаваць шкарпэтку на неабходнае месца. Значыць, кожны удзельнік зрабіў свой уклад у сусветны рэкорд. О, атрымліваецца, што так. Я б таксама паўдзельнічаў у такім перформансе. А я аб'яўляю наш добраранкавы перформанс. О, і што трэба рабіць? Пакруціць галавой спачатку ўправа, потым улева, уніз, уверх і зручна уладкавацца. Бо зараз будзем глядзець мультфільм. Сябры, толькі паслухайце, якая мілая загадка мне трапілася. Ходзіць даўганогі пан, чарны фрак, паважны стан, па балотах лятаць любіць, клёкатам уранку будзіць. І праўда, добрая загадка. Адразу разумееш, пра каго ідзе размова. І пра каго? Ну як жа, пра нашага прыгажуна Бусла. І гэта правільна. А што мы ведаем пра гэтых птушак? О, давайте паглядзім і паслухаем.
З'явіліся буслы на нашай планеце мільён гадоў таму. Лічыцца, што гэтыя птушкі адны з самых старажытных і жывуць яны амаль што на ўсёй тэрыторыі зямлі. Беларускага бусла лёгка пазнаць па яго афарбоўцы. Апярэнне ў яго белае, толькі крылы чорныя. Таксама ў гэтай птушкі доўгія ногі, шыя і дзюба. Вяртаюцца буслы з выраю напрыканцы сакавіка ці ў пачатку красавіка. І адразу пачынаюць будаваць гнёзды, каб потым вывесці птушанят. Жыць буслы любяць у сельскай мясцовасці, бліз вадаёмаў, палёў і лясоў, каб заўсёды мець доступ да ежы. Свае гнёзды буслы будуюць на вялікіх дрэвах, дахах дамоў ці на электраслупах. Пазнаць бусла можна па клёкаце. Менавіта так птушкі размаўляюць паміж сабой. А яшчэ для зносін яны выкарыстоўваюць спецыяльныя рухі. Напрыклад, танцуюць, робяць паклоны і прыгожа закідваюць галовы. Яйкі буслы выседжваюць па чарзе. Птушаняткі з'яўляюцца праз некалькі тыдняў. Бацькі даглядаюць сваіх дзетак і прыносяць ім ежу каля 2 месяцаў, пакуль тыя не навучацца самастойна лятаць. Жывуць буслы парамі. Свае сем'і ствараюць адзін раз і на ўсё жыццё. Таму гэтыя птушкі лічацца самымі вернымі. Буслы вельмі вынослівыя і дужыя. Падчас палёту ў вырай яны могуць пераадолець вялізныя адлегласці ў некалькі тысяч кіламетраў. Харчуюцца буслы насякомымі, жабкамі, рыбай. Яшчэ адной асаблівасцю буслоў з'яўляецца іх добры слых і зрок, дзякуючы чаму яны могуць добра арыентавацца на мясцовасці і пазнаваць адзін аднаго на вялікіх адлегласцях. У нашай краіне буслы лічуцца сімваламі шчасця, дабрабыту і поспехаў. Таму часта іх выявы можна ўбачыць на паштовых марках і гербах гарадоў. Напрыклад, герб беларускага горада Століна ўпрыгожвае выяву бусла. А яшчэ буслы часта сустракаюцца ў народных казках і легендах, сучасных пісьменных творах і песнях. Якія цікавыя і прыгожыя нашы буслы. Гэта праўда. І зразумела, чаму яны лічацца пернатымі сімваламі нашай краіны. Але, на жаль, яны ўжо адляцелі на поўдзень. Адставіць сум, Кася. Па-першае, вясной буслы вернуцца з выраю. А па-другое, зараз у нас надышоў час мульціпаказа. Цікавага ўсім прагляду. Згодная, мульцік прагоніць мой сум. Хлопчыкі, а вы заўважылі, што надвор'е ўжо па-сапраўднаму восеньскае? Вецер закручвае лісце ў карагодзе, птушкі не цвыркаюць і нават носік раніцай мерзне. Ага, у такія дні асабліва хочацца сагрэцца. І ведаеце чым? Кубачкам духмянай гарбаты. Ай, згодна, Аляксей. І каб кубачак быў гарачы. Возьмеш у далоні, і цяпло разліваецца. А вось вы заўважылі, што гарбата мае шмат розных і незвычайных рэцэптаў. Так-так, хочаш з кавалачкамі садавіны, хочаш з лугавымі зёлкамі ці нават з вострымі прыправамі. І гэта нягледзячы на тое, што сам чай можа быць і чорны, і зялёны, і ружовы. Сябры, а давайте прыдумаем свой рэцэпт. Я за. І мне таксама падабаецца гэтая ідэя. Тады прапаную прагуляцца па нашых лясах ды садах і паглядзець, якія карысныя інгрэдыенты падыдуць для нашага рэцэпта. Цудоўны план. Пачынаем наша невялікае падарожжа. Галоўная восеньская ягада – гэта дакладна журавіна. Але калі прыгледзецца да наваколля, то можна яшчэ заўважыць і ягады абляпіхі, і каліны, і чорнай рабіны, і шыпшыны. Немаленькі спіс атрымліваецца. І ўсе гэтыя ягады можна дадаць у гарбату? Менавіта так, толькі патрэбна падабраць свой смак. А яшчэ, акрамя смаку, такі восеньскі набор багаты на вітаміны і карысныя рэчывы. А калі прыгледзецца да раслін у садзе, то можна яшчэ знайсці зялёныя лісточкі мяты, чабару, маліны і парэчкі. А ў палях яшчэ сустракаюцца кветачкі рамонку, якія не толькі карысныя, але і прыгожа выглядаюць у вазе. Я ўжо адчуваю гэты духмяны водар.
А калі ў такую гарбату дадаць імбір, мёд і лімон, то атрымаецца цудоўны напой, які захавае ад хвароб і прастуд. Хлопчыкі, дык які восеньскі рэцэпт у нас атрымаўся? Просты, але смачны і карысны. Спачатку трэба выбраць чай, які вам больш падабаецца, чорны ці зялёны, а потым дадаць да яго восеньскі смак. Гэта могуць быць ягады, лісточкі раслін ці кветак. І ўсё, духмяная асалода гатовая. Ай, ну а зараз мы запрашаем усіх на мульціпаказ. Сябры, які цікавы і прыемны ранак у нас атрымаўся. Аднак надышоў час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою і цікавых адкрыццяў. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Не